Заўсёды імкнуцца толькі ўверх і толькі наперад. Спецыялізаваная дзіцяча-юнацкая школа алімпійскага рэзерву нумар 7 заўжды і ўсюды прытрымліваецца гэтага лозунгу. З 2012 года ўтварэнне «Здюшар» вядзе прафесійную падрыхтоўку спартыўных кадраў. І не беспаспяхова. Адна з найбольш гучных і заўважных апошніх Вікторый першае месца гродзенскай каманды ў міжнародным турніры па баскетболе ў Калузе. Наперадзе яшчэ гульні. Крысціна Шавялёва раскажа. Баскетбол – гэта сіла, спрыт, хуткасць і камандны дух. Усё гэта ёсць у гродзенскай дружыны спецыялізаванай дзіцяча-юнацкай школы алімпійскага рэзерву нумар 7 пры Нямонне. У складзе юнакі 2007 і 2008 гадоў нараджэння. Каманда трэніруецца ўжо 5 гадоў. Тут нету таких различий, как, допустим, в теннисе там, или еще где-нибудь. Это командный спорт. Тут люди зависят от всей команды. И мне это больше всего импонирует. Все тренировки самые любимые. Все, приходим все время с хорошим настроением. Стараемся все время тренироваться в полную силу. Ну и вроде бы как все получается. Ребята на самом деле разносторонне развиты. Каждому, опять же, пытаемся найти какой-то индивидуальный подход, сформировать из них коллектив. Все-таки баскетбол – это командная игра, где они должны каждый проявить свои лучшие качества на благо коллектива. Поэтому пытаемся действительно слепить дружескую команду, и которая будет добиваться результатов. Спартыўнай базай каманды стаў факультэт фізічнай культуры універсітэта імя Янкі Купалы. Менавіта тут праходзяць трэніроўкі. На занятках у зале юнакі не проста развіваюць свае фізічныя здольнасці і прафесійныя навыкі, але і вучацца думаць стратэгічна, разумець намеры сваіх напарнікаў па камандзе. Баскетбольный клуб при Немане, есть возможность ребятам переходить на более высокий уровень, поиграть в высшей лиге чемпионата Республики Беларусь среди мужских команд. Поэтому у ребят есть на протяжении 8-7 тренировок в неделю. Они тренируются, плюс одна тренировка, одна игра в неделю стабильно, где они играют и показывают свои качества. Яны не раз абаранялі гонар вобласці. Гродзенцы ўдзельнічаюць і займаюць прызавыя месцы ў рэспубліканскіх турнірах дзіцяча-юнацкай баскетбольнай лігі, у спартакіядах школьнікаў і розных першынствах. Гучная апошняя Вікторыя – чэмпіёнства пры Нямоння на міжнародным турніры памяці прэзідэнта Федэрацыі баскетбола Рэспублікі Татарстан Геннадзя Ветрава, які праходзіў у Калузе. Гродзенцы правялі 5 сустрэч з расійскімі камандамі і занялі першае месца. А Васіль Новік стаў лепшым іграком турніру. Тренировки, само собой, сложные. Игры побеждаются, в принципе, в зале. Все награды забираешь в зале. На играх только их получаешь. Все. Больше всего это сыгровка с командой, в принципе. Только ты отдаешь пасы тиммейтам, только ты с ними отыгрываешь. И, в принципе, общение на поляне. Агульная колькасць навучэнцаў сёмай «Здюшар» каля 600 чалавек. Да слова, у спісачныя склады нацыянальных і зборных каманд Беларусі па баскетболе штогод уключаецца каля 25 навучэнцаў і выпускнікоў філіяла. Перспектывы, як кажуць, відавочныя. Цяпер пры Нямонне ўдзельнічае ў дзіцяча-юнацкай баскетбольнай лізе і чэмпіянаце Беларусі сярод мужчынскіх каманд. І з кожнай гэтай гульнёй чэмпіёнскія перспектывы становяцца ўсё бліжэй.